Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды і яе ідыёцкіх наступстваў. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра ўсходніх суседзяў. Чым далей, тым больш крынжова выглядае тое, што яны выдумляюць і робяць. Зараз будзем разбірацца, што да чаго. Вялікая частка аўдыторыі Макса Каржа – украінцы. На канцэрце Каржа ў Бухарэсце яны завялі было сваю стандартную крычалку пра Пуціна. Ды і не толькі яны, падключылася палова стадыёна. Але Макс Корж вырашыў, што гэта неправільна і папрасіў сваіх фанатаў больш нічога такога не крычаць. Ні пра Пуціна, ні пра Лукашэнку, ні пра якога-небудзь яшчэ непрыемнага чалавека. Так, друзья, на этом концерте, на следующем концерте, еще на том концерте, кроме моего имени, ничего нельзя кричать. Пазней Корж прысвяціў песню ўсім, хто не зможа больш прыйсці на яго канцэрты, бо загінуў на вайне. І нават крычаў са сцэны «Останови вайну». Толькі вось Пуцін ні ў той дзень, ні ўчора, ні сёння вайну не спыніў. З праўладнай прапаганды мы часта чуем, што нельга перапісваць гісторыю. Але якая версія гісторыі правільная? Дэпутат Вадзім Гігін вось лічыць, што правільная гэта тая, дзе ў маскоўскім княстве пры Іване Грозным было больш дэмакратыі, чым у вялікім княстве літоўскім пры Льве Сапегу. Судебник в каком-то смысле более, в прямом смысле более демократичный, чем, скажем, тот же Третий статут. Скажи, ужас как же, а вот так же. Потому что там, например, крестьянские общины имели больше прав и детально описаны их права, в отличие от Третьего статута. Гігін чамусьці маўчыць пра тое, што апрычнікі Івана Грознага маглі забіць любога, без усялякага суда. А іх ідэалагічныя нашчадкі пачалі выдаваць сялянам пашпарты толькі ў 1974 годзе, то бок больш як праз 400 гадоў пасля таго, як выйшаў судебнік. Але наш прапагандыст гне сваю лінію. А вот судебник 1550 года Ивана Грозного, там, например, крестьянина нельзя предавать суду, задерживать без решения крестьянской общины. У Канстытуцыі Беларусі таксама шмат што напісана, і пра незалежны суд там таксама ёсць. Але дэмакратыі ў сённяшняй Беларусі рэальна не нашмат больш, чым у Масковіі сярэдзіны 16 стагоддзя. Улады ўсё ніяк не могуць вызначыцца, чаго яны хочуць ад тык-тока. З аднаго боку, Лукашенка заахвочвае скардзіцца, калі што не так. З іншага, чыноўнікам пасля гэтых скаргаў прылетае непрыемны фідбэк зверху. І яны хацелі б, каб скаргаў, асабліва такіх, у якіх згадваецца Лукашенка, было паменей. Наталья Качанова прапануе наступнае выйсце з сітуацыі. Тых, хто скардзіцца, слухаць, а пасля карать. Надо людей слушать. Это не всегда правда, может быть такое. Но сейчас вот Александр Григорьевич приняли решение, знаете, что все эти тиктоки все будут отслеживать и будут рассматривать эти вопросы. Потому что я тоже сказала тогда, люди должны отвечать, если дают недостоверную информацию. Ну а хто будзе вырашаць, сапраўдная інфармацыя была ў звароце ці фейкі? Правільна, тыя самыя чыноўнікі вельмі не зацікаўленыя ў тым, каб разбірацца са зваротамі. Так што прагназую паказальную хвалю справаў за недакладную інфармацыю. І прычым усё будзе адпавядаць судебніку Івана Грознага. Не. Канстытуцыі Беларусі. У Беларускім саюзе моладзі заўважылі, што іх сцяг чырвона-зялёны, і падцягнулі гэтую камбінацыю кантрасных колераў пад сучасны мем з чырвонымі і зялёнымі сцяжкамі. Ясная, светлая, чистая, нежная, белая, белая роза.
Людзі ўсе розныя, і шмат хто працягвае пагаджацца цярпець гэтую выбуховую сумесь. Але як на мяне, дык калі Red Flags вось такія, а Green Flags вось такія, у чалавека і ў дзяржавы не можа атрымацца ніякіх іншых адносінаў, акрамя аб'юзіўных. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.